На телеканале МКТБ новины «Час мясцовы». Я, Інна Пудакевич, вітаю вас. Глядзіце сёння. За работу не сорамна. Депутаты районного совета 27-го склікання кіраўніцтва районной вертыкалі на сумесным пасяджэнні абмеркавалі некалькі важных пытанняў. З 26 лютага пачалі дзейнічаць новыя правілы міжгародніх перавозак. Да гэтага дня маршруткі адпраўляліся з розных кропак і не ўзаемадзейнічалі з аўтавакзалам. Упершыню ў Беларусі спаборніцтвы па трактарнаму біятлоне прайшлі на тэрыторыі пясчанага кар'ера ў Смаргонскім раёне. За работу не сорамна. Депутаты районного совета 27-го склікання кіраўніцтва районной вертыкалі на сумесным пасяджэнні абмеркавалі некалькі важных пытанняў. А ў канцы сесіі слова ўзяў старшыня районного совета депутатаў Віктор Невярович і выступіў з заявай. З якой менавіта рэпартажы нашага корэспандэнта. Депутаты мясцовых советаў 27-го склікання падводзяць вынікі сваёй працы і рыхтуюцца перадаць паўнамоцтвы пераемнікам, якія зусім нядаўна атрымалі адпаведныя пасведчанні. І за 4 гады зроблена нямала. Кожны з народных выбраннікаў стараўся дапамагаць тым, хто звяртаўся да дэпутата па самых розных жыццёвых і грамадскіх пытаннях. А сумесна за гэты час было праведзена 35 сесій замест планавых 16, паказалі сваю эфектыўнасць рэгіянальныя сходы, праводзілася шмат мерапрыемстваў па добраўпарадкаванні тэрыторый, спадабаліся насельніцтву і святы вёсак. Кіраваў работай дэпутатаў раённага і сельскіх саветаў Віктор Невярович. Ён падзякаваў за сумесную працу і падтрымку ў вырашэнні многіх пытанняў кіраўніцтва райвыканкама, дэпутатам палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, старастам вёсак і старшыням вулічных камітэтаў. І нечакана для многіх, але, напэўна, не для самога сябе, выступіў з заявай. Уважаемые депутаты, в связи с тем, что вы являетесь моим нанимателем, поэтому я написал заявление в районный совет депутатов и о прекращении досрочного полномочий председателя районного совета. И стаж у меня по службе, имеется более 30 лет, и на это я имею полное право, поэтому я вас прошу поддержать меня и проголосовать за решение о досрочном прекращении полномочий председателя Молодецкого районного совета депутатов Невяровича Виктора Бориславовича, которое состоит из 2 пунктов. Принять отставку председателя Молодецкого районного совета депутатов 27-го созыва Невяровича Виктора Бориславовича 27 февраля 2018 года. Прекратить досрочно 28 февраля 2008 года полномочия председателя Молодецкого районного совета депутатов 27-го созыва. Вот такое решение. Дэпутаты рашэнне свайго старшыні падтрымалі. За добрасумленную працу, прафесіяналізм і значны асабісты ўклад у развіццё мясцовага самакіравання Віктару Невяровічу ўручылі ганаровую грамату мінскага абвыканкама. Цёплыя словы віншавання прагучалі і з вуснаў старшыні райвыканкама Александра Эхноца. Было приятно с вами работать. Мы решали совместные проекты вместе с депутатами, с членами исполнительного комитета. И огромное вам спасибо. Я хочу пожелать вам здоровья и дальнейшего. Віктор Невярович у сваю чаргу падзякаваў усім дэпутатам 27-го склікання за плённую работу, уручыў падзячныя пісьмы сваім самым актыўным памочнікам, адзначыў лепшых старастаў вёсак і вулічных камітэтаў і выказаў спадзяванне, што новыя народныя выбраннікі будуць працаваць сумленна, творча і абавязкова стануць ініцыятарамі добрых спраў на карысць людзям. Хотелось бы новому составу пожелать, чтобы больше они принимали таких решений по профициту бюджета, распределение дополнительных финансовых средств, поступивших в районный бюджет. И так как это и деньги и на благоустройство, и на жизнеобеспечение всех наших жителей нашего района. Я думаю, что я, как председатель районного совета депутатов, удовлетворен работой этого нашего созыва, потому что было сделано много. На бягучым тыдні дэпутаты 28-го склікання збяруцца ўсе разам, каб размеркаваць абавязкі, стварыць пастаянныя камісіі і выбраць новага кіраўніка раённага савета дэпутатаў. Але пра гэта у наступных выпусках навін нашых тэлепраграм. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.
Працуем за 9 сакавіка. 6-дзённы працоўны тыдзень пачаўся ў беларусаў у адпаведнасці з графікам рабочых і выхадных дзён на гэты год, зацверджаным Саветам міністраў Беларусі. У сувязі са святкаваннем міжнароднага жаночага дня пятніцу 9 сакавіка было вырашана зрабіць выхадным днём. У сувязі з гэтым зацверджана працоўнай субота 3 сакавіка. З-за такіх пераносаў праз тыдзень беларусаў чакаюць вялікія выхадныя з 8 па 11 сакавіка. Іншых пераносаў працоўных дзён у сакавіку не плануецца. Наступныя каляндарныя змены адбудуцца ў красавіку ў сувязі са святкаваннем Вялікадня і Радаўніцы. З 26 лютага пачалі дзейнічаць новыя правілы міжгародніх перавозак. Да гэтага дня маршруткі адпраўляліся з розных кропак і не ўзаемадзейнічалі з аўтавакзалам. Цяпер маршруткі абавязаны адпраўляцца з вакзала, ездзіць па вызначаным шляху і спыняцца толькі на пэўных прыпынках, распрацаваць расклад, інтэрвалы руху транспартных сродкаў, колькасць выкананых рэйсаў па маршруце і іншае. Пры гэтым уладальнікі маршрутак мусяць плаціць за паслугі аператара аўтамабільных перавозак і аўтавакзала. Прыватныя перавозчыкі павінны падаць у кантралюючыя органы дадзеныя аб колькасці і стане машын. На дадзены момант выйшлі на рэйсы тыя маршруткі, якія заключылі дамовы з аўтавакзаламі. У сувязі са складанымі і небяспечнымі метэаралагічнымі умовамі праца Дзяржаўтаінспекцыі арганізавана па ўзмоцненым варыянце нясення службы. ДПС арыентавана на аказанне дапамогі кіроўцам і пешаходам і забеспячэнне бяспечных умоў руху. У ДАІ нагадваюць, адпраўляйцеся ў дарогу толькі старанна праверыўшы аўтамабіль і пераканаўшыся ў яго тэхнічнай спраўнасці. Каб не апынуцца на трасе ў небяспечнай сітуацыі, падрыхтуйце аўтамабіль да эксплуатацыі пры нізкіх тэмпературах і выкарыстоўвайце спецыяльнае зімовае дызельнае паліва. Праверце шчыльнасць і ўзровень астуджальнай вадкасці ў сістэме астуджэння рухавіка, зарадку акумулятарнай батарэі і спраўнасць сістэмы ацяплення. Акрамя таго, не забывайце перад пачаткам руху ачысціць шкло і фары аўтамабіля ад снегу і лёду, запоўніць бачок шклоамывацеля незамярзальнай вадкасцю. Важна цёпла апрануцца, не забыцца ўзяць у дарогу зараджаны мабільны тэлефон, буксіровачны трос, рыдлёўку і тэрмас з гарачай гарбатай. Выбірайце бяспечную хуткасць, пазбягайце рэзкіх тармажэнняў, асабліва на закругленнях дарог. Павялічце дыстанцыю і бакавыя інтэрвалы руху. Адмоўцеся ад здзяйснення неабдуманых манеўраў. Пешаходы таксама павінны праяўляць павышаную асцярожнасць пры ўдзеле ў дарожным руху. Райвыканкам таксама інфармуе, ва ўсіх арганізацыях, на прадпрыемствах, ва ўстановах незалежна ад формы ўласнасці павінны быць узмоцнены аварыйныя і дзяжурна-дыспетчарскія службы. Трэба забяспечыць аператыўную ліквідацыю наступстваў магчымых надзвычайных сітуацый. Тое ж самае тычыцца выпадкаў, калі людзі пакутаюць ад нізкіх тэмператур. Неабходна, каб ім аказвалася экстранная дапамога. Менеджер раіць насельніцтву ні ў якім разе не карыстацца няспраўным кацельным абсталяваннем. Тое ж самае тычыцца электраабагравальнікаў. Тым больш зусім не варта ўключаць самаробныя абагравальнікі. У прыватных дамах трэба яшчэ раз праверыць і спраўныя печы. Усе непаладкі і расколіны трэба неадкладна ўсталяваць. Гісторыя ў 60 гадоў. Маладзечанскі дзяржаўны каледж адзначае юбілей новаўвядзеннямі. Адно з іх адкрыццё майстэрні вытворчага навучання. Цяпер будучыя цырульнікі будуць займацца ў прасторным памяшканні, уладкаваным усім неабходным. На ўрачыстасці прысутнічала і наша здымачная група. Когда в руках аттестат, свидетельство об общем базовом или среднем образовании, то впереди выбор профессии. В Молодеченском государственном колледже получают путевку в жизнь будущие строители, слесари, швеи, пекари, бармены, продавцы, официанты. Февраль 2018-го объявлен тематическим месяцем, посвященным 60-летию колледжа. 3 отдельных училища в начале 2000-х объединили в лицей, а в 2009-м стараниями в то время директора этой альма-матер Олега Гордея Молодеченский политехнический профессиональный лицей получил статус колледжа. В юбилейный год руководство заведения приняло решение открыть новую учебную мастерскую во 2-м учебном городке. Учащиеся группы 326 получат сразу 2 профессии – швеи и парикмахера. 1,5 года ребята изучали основы швейного дела в обустроенных аудиториях и мастерских. И вот на днях состоялось торжественное открытие нового учебного помещения. Праздник сопровождался творческой программой местного театра моды. Были дефиле, танцы, белорусские народные песни. Красную ленточку перерезал директор колледжа Дмитрий Богдан.
В апреле, около года назад, мы взялись за то, чтобы оборудовать помещение, которое соответствовало бы всем требованиям, которые предъявляются и к парикмахерским, к производственным, и к тому, чтобы это была учебно-производственная мастерская. И, собственно говоря, с того времени мы и занимались. Новая мастерская обустроена всем необходимым. В распоряжении учащихся современная техника и удобные рабочие места. В группе среди девушек один юноша. Под руководством мастеров производственного обучения студенты постигают азы профессии и уже усвоили первоначальные навыки. Мы очень рады, что нам предоставили такую возможность, и мы очень будем трудиться и будем работать в хороших условиях. Я, как мастер производственного обучения, желаю учащимся стать будущими профессионалами, пополнить ряды наших настоящих мастеров-парикмахеров. Учитывая рынок труда, в колледже добавляют профессии, которые интересны молодым людям. Впоследствии они могут работать в сфере услуг в организации или как индивидуальные предприниматели. В перспективе открытие не только учебной парикмахерской, но и маникюрного кабинета, куда за новым имиджем смогут прийти жители города и района. Татьяна Нарвская, Алексей Андреевский, МКТВ. Маладзечанцы ў тройцы прызёраў у Мар'інай Горцы адбылася 13-я абласная алімпіяда па правілах дарожнага руху сярод школьнікаў. Журы прапанавала удзельнікам 3 этапы спаборніцтва, індывідуальнае і каманднае рашэнне білетаў, творчы конкурс «Дзеці Мінскай вобласці за дарогі без аварый». Зборную каманду нашага раёна прадстаўлялі вучні 7-й гімназіі і Чысцінскай сярэдняй школы. У выніку маладзечанцы занялі ганаровае 3-е месца, атрымаўшы дыпломы ўправлення адукацыі Мінскага аблвыканкама і падарункі ад спонсараў. Упершыню ў Беларусі спаборніцтвы па трактарнаму біятлоне прайшлі 24 лютага на тэрыторыі пясчанага кар'еру ў Смаргонскім раёне Гродзенскай вобласці. Умовы эстафеты арганізатары шоу стараліся наблізіць да арыгінальных. Лыжы замянілі на малагабарытныя трактары, а біятлонныя вінтоўкі на пейнтбольныя стрэльбы. Спаборніцтвы прысвяцілі Алімпіядзе Пхенчхане. Для відовішчнага шоу месца абрана невыпадкова. У Смаргоне знаходзіцца філіял МТЗ па вытворчасці трактароў, рэльеф мясцовасці дазволіў ажыццявіць задумку. Гоначную трасу абсталявалі ў пясчаным кар'еры паблізу вёскі Судзькава. 5 каманд змагаліся за 3 прызавых месцы. На трасу па перасечанай мясцовасці з перашкодамі выйшлі 15 невялікіх машын Беларус-Мінскага трактарнага завода. У экстрэмальных пагодных умовах можна было праверыць магутнасць рухавікоў. Дарэчы, Мінскі трактарны завод быў заснаваны ў 1946 годзе. За больш чым 70-гадовую гісторыю існавання прадпрыемства стала адным з найбуйнейшых вытворцаў сельскагаспадарчай тэхнікі ў свеце. На відовішчным мерапрыемстве можна было ўбачыць не толькі гонку міні-трактароў, але і лінейку сельскагаспадарчай тэхнікі. Жадаючыя фатаграфаваліся і дзівіліся манеўранасці трактароў. У марозны дзень, а гэта было мінус 18, гледачам гонак арганізатары прапаноўвалі гарачыя напоі, ежу, абсталявалі месцы для палявой кухні і гандлёвых кропак, для культурнай праграмы сцэны для выступлення беларускіх выканаўцаў. У цырымоніі ўзнагароджання прыняў удзел генеральны дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства МТЗ Фёдор Даматенко. На п'едэстал гонару падняліся каманды Мінскага трактарнага завода. У НТ пераможцы гонак каманда прамагралізнага. Па словах Фёдора Даматенкі, спаборніцтвы па трактарнаму біятлоне плануецца зрабіць міжнароднымі. Магчыма, у наступным годзе сярод удзельнікаў будуць і прадстаўнікі Расійскай Федэрацыі. Цікавасць да мерапрыемства 24 лютага праявіла каля 2000 чалавек. Трактарнае шоу праводзілася для прыцягнення ўвагі моладзі да зімовых відаў спорту і для павышэння цікавасці замежных турыстаў да Беларусі. Ад сэрца да сэрца дабрачынны канцэрт эстрадна-сімфанічнага аркестра «Тутсі» маладзечанскай дзіцячай школы мастацтваў пройдзе на базе установы 27 лютага у 18:30. Па словах арганізатара, усе атрыманыя грашовыя сродкі пойдуць у дапамогу хворым дзецям. У канцэрце прымуць удзел лаўрэаты рэспубліканскіх і міжнародных конкурсаў. Прыгучаць творы як класічнай, так і сучаснай музыкі. Кошт квітка 6 рублёў. Это ўсе навіны да гэтага часу. Эфір працягне прагноз надвор'я. Не пераключайцеся, усяго добрага і да сустрэчы.